Наталья Качанова, якая памаладзела на 20 гадоў, выбухі на мяжы Украіны і Беларусі, а таксама беларуская Нарня і саламяная Хатынь. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва і галоўныя навіны 29 жніўня. Віктор Лукашенко не спыняе свае гастролі па рэгіёнах. Цяпер у райцэнтрах працягваецца спартыўны фестываль «Вытокі». Кожныя выходныя ў новым горадзе. На адкрыццё прыязджае Віктор Лукашенко і ўручае мясцовым уладам сертыфікат на 100 000 рублёў. Маўляў, на развіццё спорта. Цяпер ён быў у Барысаве і, калі гаварыў пра будучыню тых вытокаў, абараніў цікавую фразу. Маўляў, у будучыні фестываль можа праводзіцца ў іншым фармаце, бо, цытата, «усё добрае, мае патрэбу ў пастаянным абнаўленні». Так, пачакайце, Віктор Александрович, якое абнаўленне? Гэта ж наўпрост супярэчыць усім дзеянням вашага ж бацькі. Ці там не ўсё добрае, і значыць можна не абнаўляць? Карацей, хацеў як лепш, а выпадкова сказаў праўду. А старшыню Савета Рэспублікі Наталью Качанову амаладзілі на 20 гадоў. Праўда, пакуль толькі на фотаздымках. Чыноўніцу заўсёды старанна рэтушуюць на афіцыйных фота, але цяпер перайшлі ўсе межы прыстойнага. Прапаганда выклала вось такі здымак з беларуска-узбекскага жаночага бізнес-форуму, які цяпер праходзіць у Мінску. Качанову ці то вельмі ўжо старанна адфоташопілі, ці то ўвогуле прагналі яе фота праз нейрасеткі. У любым выпадку чыноўніцу нават цяжка пазнаць на здымку. Ды і лагічна пытанне, а чаму тады не сталі маладзіць яе узбекскую госцю? Для разумення, у жыцці Наталья Качанова выглядае вось так. Розніца відавочная. Сёння ў цэнтры Мінска прайшла прысяга будучых міліцыянтаў. Выпускнікі Акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў Магілёўскага ліцэя давалі прысягу ў прысутнасці міністра Кубракова і кіраўніка Беларускай праваслаўнай царквы мітрапаліта Веніяміна. Апошні адзначыў, цытата, «Прафесія, якую вы выбралі, не кожнаму па сілах». З гэтымі словамі мітрапаліта цяжка не пагадзіцца. Бо сапраўды не кожнаму па сілах уламвацца ў кватэры беларусаў з-за налепку ці каментар, даваць лжывыя паказанні ў судах і збіваць затрыманых. Дажынкі арт выходзяць на новы ўзровень. Звычайна пад канец жніва на беларускіх палях пачынаюць з'яўляцца рознага роду саламяныя інсталяцыі. Як правіла, гэта ці трактары, ці замкі, ці дзіўнаватыя кадаўры. Але ж у Клецкім раёне пайшлі далей і пабудавалі саламяную Хатынь. Знаходзіцца яна каля вёскі Загорная. Невядомы аўтар зрабіў копію мемарыяла спаленай вёсцы. Ён вырабіў саламяны зруб з комінам, дзе вісіць звон. І таксама саламяную копію скульптуры няскоранага чалавека. Тую самую, дзе мужчына трымае на руках цела сына. Як ацэньваць такое мастацтва, шчыра кажучы, незразумела. Памятаеце навіну, што ў Беларусі прыбіраюць брытанскія, амерыканскія сцяжкі са школьных кабінетаў англійскай мовы. Дык вось, цяпер чыноўнікі растлумачылі, як, на іх думку, правільна вывучаць замежныя мовы. Намеснік міністра адукацыі Александр Кадлубай заявіў, што чыноўнікі ўжо дамовіліся з выкладчыкамі. Маўляў, цяпер будзе новы падыход. Не трэба вывучаць культуру носьбітаў замежнай мовы і пагружацца ў яе. Замест гэтага прапануецца вывучаць беларускую культуру і гісторыю на замежнай мове. Таксама Кадлубай пацвердзіў, кабінеты гісторыі і геаграфіі, іх афармленне і, у прынцыпе, выкладанне гэтых прадметаў будзе пад пільным кантролем Міністэрства адукацыі. А Рыгора Заронак цяпер вучыць моладзь. Праўда, чамусьці ў Полацку. У мясцовым універсітэце прапагандыст будзе весці лекцыі, семінары ў трэцякурснікаў. Гаворка пра фінансава-эканамічны факультэт, кафедру сацыяльных камунікацый. Прычым Заронак, які фантаніруе абразамі за бюджэтныя грошы на дзяржаўным канале, будзе вучыць моладзь асновам медыябізнесу. Каментары тут, напэўна, залішнія. Якія часы, такі медыябізнес. Трагедыя ў Гродні. Дзяўчына рабіла селфі і загінула. Адбылося ўсё ў кампаніі сяброў, з якім яна адпачывала разам у кватэры на 9-м паверсе. 29-гадовая дзяўчына вырашыла сфатаграфавацца, залезла на падваконне, але не ўтрымалася і выпала з акна. Ад траўмаў яна загінула на месцы. Калі вы раптам знайшлі грошы, не спяшайцеся радавацца. Магчыма, такая знаходка скончыцца сур'ёзнымі праблемамі. Так адбылося з жыхаром Мінска, які зайшоў у аддзяленне банка і заўважыў на падлозе 2 купюры па $100 кожная.
Мужчына забраў грошы сабе, але пазней у банк звярнуўся кліент, які згубіў тыя даляры. Пачалі шукаць, паглядзелі камеры відэаназірання і заўважылі мужчыну, які знайшоў грошы. У выніку звярнуліся ў міліцыю і завялі крыміналку. Мінчук, які прысабечыў тыя 200 даляраў, прызнаў віну і вярнуў грошы іх уладальніку. Але ж яго ўсё адно асудзілі. Праўда, абышлося без турмы. Вырак 180 гадзін грамадскіх работ. Пачаўся суд па гучнай аварыі. У лютым пад Смалявічамі перапоўненая маршрутка сутыкнулася з грузавіком. Загінулі 13 чалавек, сярод якіх двое дзяцей. Цяпер падрабязнасці суда паведамляе партал онлайнер. Абвінавачаных двое. Першы кіроўца таго самага грузавіка. Яму пагражае ад 3 до 7 гадоў калоніі за парушэнне правілаў, якое прывяло па неасцярожнасці да смерці некалькіх чалавек. Пакуль што ён пад хатнім арыштам. Другі абвінавачаны адзін з кіраўнікоў прадпрыемства Мінаблаўтатранс, якому належаў грузавік. Гэтаму мужчыну пагражае ад 3 до 5 гадоў за невыкананне службовых абавязкаў. Па версіі следчых, кіроўца ведаў, што грузавік няспраўны, перагружаны, але выехаў на маршрут. У выніку падчас руху развалілася рэсора, кіроўца не справіўся з кіраваннем і выехаў на сустрэчную паласу. Вынік вядомы – 13 загінулых. На судзе кіроўца прызнаў віну і расказаў, грузавік не меў тэхагляду, таму што прадпрыемства не мела на гэта грошай. Аб праблемах з машынай ён казаў начальству, але адказ быў такі: пакуль ёсць праца, трэба працаваць. А з'явяцца сродкі, то будзе тэхагляд. Калі б ён адмовіўся ехаць у рэйс, кажа кіроўца, яго б папросту звольнілі. Пацярпелых па справе аж 34 чалавекі. Гэта і тыя, хто выжыў у аварыі, і сваякі загінулых. Большасць з іх падае пазовы аб кампенсацыі маральнай шкоды на суму 50 000 рублёў. Можа, вы памятаеце казку пра Нарнію? Там праз шафу можна было трапіць у магічную краіну. У Беларусі працуе трошкі іншая магія. Тут праз шафу можна трапіць у калонію. Прынамсі, калі выкарыстоўваць яе гэтаксама, як 17-гадовы жыхар Наваполацка. Юнак вырошчваў каноплю ў пустой кватэры свайго дзядзькі. Для гэтага пераабсталяваў шафу пад сапраўдную цяпліцу. Праўда, пра гэта стала вядома міліцыянтам. Хлопца затрымалі, і цяпер яго чакае суд. Юнаку пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Бяда з беларусамі, якія працавалі ў расійскім Татарстане. Там абваліўся грунт падчас будоўлі дарогі. У будоўлі ўдзельнічалі беларусы, якія працавалі на прадпрыемстве холдынгу «Белаўтадор». Адзін з мужчын загінуў на месцы, другі шпіталізаваны ў цяжкім стане. Дзікія жарты салігорскай дзяўчыны. Яна пасадзіла сабаку ў пральную машыну, уключыла на некалькі секундаў барабан і зняла гэта на відэа. Пасля сама ж выклала ў TikTok. Вада ў барабан пайсці не паспела. Пасля за кадрам нехта сказаў: «Адкрывай машыну, яна каштуе даражэй за сабаку». Так што падобна, што жывёлу хутка дасталі. Але ж дзеянні саліхарчанкі цалкам можна ацаніць як жорсткае абыходжанне з жывёламі. Гэта караецца штрафам да 15 базавых. Гэта 555 рублёў. Сям'я з Латвіі папрасіла ў Беларусі палітычны прытулак. 38-гадовы Карлас Озалень з жонкай і 2 дзецьмі перабраўся ў Беларусь больш за год таму. Яны купілі домік у адной з вёсак Верхнедзвінскага раёна і затым падаліся на бежанства. Прычыны такія. Па-першае, Озалень антываксер, які лічыць, што маскі і прышчэпкі падчас пандэміі ковіду шкодзяць здароўю. Па-другое, мужчына запэўнівае, што ў Латвіі негатыўна ставяцца да рускамоўнага насельніцтва. А ў Беларусі яму ўсё падабаецца і ён рэспектуе Лукашэнку. Але беларускі суд адмовіў у бежанстве Озаленьшу і яго сям'і. Маўляў, пра пераслед латышоў даных няма, і ўвогуле ў Латвіі дэмакратыя. Таму прабачце. Праўда, дэпартаваць сям'ю ніхто не будзе, яны могуць аформіць часовы дазвол на жыхарства, бо валодаюць нерухомасцю ў Беларусі. Сілавікі хваляцца тым, што беларусы даносяць адно на аднаго. Цяпер затрымалі будаўніка заградка Гараны Вадзіма Берднікава. Па яго прыйшлі, бо сусед мужчыны паведаміў сілавікам, што ў Берднікава на назе татуіроўка з пагоняй. Мужчыну затрымалі. Пасля ў яго соцсетках знайшлі старыя рэпосты артыкулаў з партала Тутбай, які цяпер улады лічаць экстрэмісцкім. У выніку Берднікава асудзілі на 25 сутак. Незвычайнае здарэнне на мяжы Украіны і Беларусі. Выбухнулі адразу некалькі супрацьтанкавых мін. Адбылося гэта на украінскай тэрыторыі за 800 метраў ад беларускай мяжы.
Прычына нечаканая. Паведамляецца, што ў адну з мін трапіла маланка і пачалася дэтанацыя. Выбухам паводле праўладнага беларускага канала пашкоджаная апора моста і разбурана чыгуначнае палатно ў абодва бакі. Інфармацыі аб пацярпелых няма. У Беларусі новая праблема. Мядзведзі. Яны ўсё часцей з'яўляюцца побач з населенымі пунктамі альбо часам нават заходзяць у іх. Днямі мядзведзі знішчылі цэлае поле ў фермера з Докшыцкага раёна. Таму беларуская інспекцыя аховы прыроды выпусціла памятку, што рабіць пры сустрэчы з мядзведзем. Адзначаецца, што звычайна звер пазбягае сустрэчы з чалавекам, але галоўная небяспека мядзведзіца з медведзянятамі. Бо малыя цікаўныя і могуць палезці да людзей, а іх маці тады пойдзе іх бараніць. Таму калі вы раптам сустрэлі мядзведзя, парады наступныя. Калі звер далёка, то спыніцеся, пачакайце. І калі ён не будзе глядзець у ваш бок, павольна сыходзьце. Калі ж звер блізка і вас заўважыў, то ні ў якім разе нельга бегчы. Не глядзіце яму ў вочы, але не паварочвайцеся спінаю. Павольна адступайце назад і падчас гэтага дайце мядзведзю зразумець, што вы не звер, а чалавек. Для гэтага можна загаварыць з ім упэўненым тонам, пасвісцець ці папляскаць у далоні. Калі ж звер пойдзе на вас, то трэба спыніцца. Калі раптам нападзе, то не біцца з ім, а скруціцца на зямлі і пастарацца не рухацца. Калі ён вырашыць, што пагрозы няма, то сыдзе. Калі ж няма іншага выхаду, акрамя бойкі, лупеце мядзведзя ў вочы альбо ў нос. І хай дапаможа вам Бог. Вось такія навіны. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канечне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.